Як з'явіліся карты? Гісторыя зараджэння карты бярэ пачатак у далёкім мінулым. Першыя карты былі на камянях, касцяных пласцінках, на кары дрэў. У Вавілоне карты малявалі на гліняных дошках. Калі людзі навучыліся рабіць паперу, карты сталі састаўляць на ёй. Зямлю спачатку уяўлялі у выглядзе дыска. Піфагор першым выказаў думку, што зямля шар. Другі грэчаскі вучоны Эратасфен даказаў гэта і саставіў карту з паралелямі і мерыдыянамі. Вялікі ўклад у картаграфію ўнёс вучоны Пталемей. Ён склаў падручнік па картаграфіі і намаляваў атлас міра, дзе была выява беларускай зямлі. У другіх народаў таксама існавалі карты. У старажытным Кітаі, у старажытным Рыме, у арабаў. На тэрыторыі Беларусі першую карту намаляваў Томаш Макоўскі па загаду Нікалая Радзівіла. Над ёй ён працаваў 16 гадоў. Я ў нясвіжы каля партрэта Нікалая Радзівіла. Карту свету складалі не 1000 гадоў, адкрываючы новыя землі. У наш час карты складаюць з дапамогай касмічных спадарожнікаў. Дзякуй!